Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's a knife for eye. I didn't wanna walk, didn't wanna. Привітання, мої шановні. Ради вас бачити на своїм стрімі, коли ви заходите у записи, і обов'язково заходьте на лайв-стріми, щоб з вами порозмовляти, де ви поділитеся зі мною цікавими історіями зі свого життя, можливо, і новинами. In a tidal wave, but I'm a fighter. Try to take me down, I'm going higher. Сьогодні ми просто погуляємо, без усіляких обов'язків, тобто поздимаємо ікси, пофармимо сребр, бо воно нам так потрібно. Ось. Що ще можна? Ну, звісно, є 75, можна погуляти, ну, коротей. А Максима, хто його веде, Максима ви коли з'явиться мені на стрімі, то захочете поглядіти на некий танк, Максима його на мене буде. Худший за все. А може і не. Я в этом не зовсім уповнений, бо у мене усього там 90 скільки танків мається на аккаунті. Лук есть. А тому можна починати гуляти, музика гучить. Почнемо просто з зняття іксов. Зараз тільки треба буде подробити резерви, щоб максимально ефективно відгулювати, відпринкачуватися так. І не поглядіти, скільки мені досвіду. Коли не помиляюся, коли 200 тисяч, а треба 221. І вже буде нарешті десятка з ГТ арти. Мені застанеться тільки одна арта, гэта барабанна, на всялякі випадки була. Ось того, на чим гулять, мається на увазі, ось так. Ну, там проходить АБЗ, можливо, некі там сузводні задачі виконувати. Ось, короче, застанеться тільки одна арта, яка буде не потрібна і більше. Напевно, ми не будемо прокачувати. Бо, ну, такий клас техніки, видається, не моє. Занадто народно, занадто не цікаво. Треба одразу бігти вниз. Сподіватися на те, що тут алта не вискочить, хоча і вона у них є. Ну, короче, ось з такою ось розстановкою на зустрічні бої. Доволі тяжко зараз буде. Ну, лучше, что поспели. Добре. О, я зовсім забувся, сьогодні ж п'ятниця. П'ятниця. Апошні працовний день для більшості населенства этой планети. Добре, там на баскі у їх Скорпіон стоїть, можливо, ми його зараз будемо трошечки так, не то як зацікавлювати, але ось так нервувати, я би сказав, все ж таки. Чекайте, хлопці, чекайте, де ви тут зупинитеся? Тільки одному оглушенню наніс. Хоча ми, як завжди, починаємо доволі марудно, тому на арті. Ой. Раніця сьогодні лянівая. Треба допомогти нашому хлопцю, так? Бо проч нас ніхто йому не допоможе. А не гляди, що він підставився. Молодчина яка. 3, 2, 1. Я ще коли що. І гляди на його, га? Ну а зараз... Ні, холєрових танків, глядіть, ось тут. Бачите, 5 штук. Ого. Леопард 1 стоїть на надстрелі. Цікаво, де ж гити. Тут можемо, хоча за все він не тут становиться, правда ж? Бля, наша естетика езды, як я... Ну, на що ви это робите? 3, 2, 1...
Ах ты паскуда, з'ехаў. А ён тут быў. А ён быў тут. Я згадаў. Нашы астахі, калі што, яны зассаліся. Бачыце, яны з'ехалі і кінулі гэты фланг. Гэта вельмі кепска. Ну, гвардзеец каля мяне будзе ставаць. Ну, канешне. Ёлуп нейкі. Барчату засвеце, ніхто яго не адкідвае. Эй! Вы там падурэлі? На, там два танки былі. Тут дрэва паламалася. Не спадзяюся, вы заўважылі, калі глядзелі. Так, пры ўсім гэтым лік яшчэ ў нас не пераважны. Прыадзін усё вам. Так, з'елі 252, з'елі 4-1. Дзе святло? Я бачу, што трапіў нехта тут блайндам, але я упэўнены, што з'ехалі. Курва, бля, ён уніз трапіў, ну. Долбаны роскіт, а? Удваіх. Сядзяць, абдымаюцца пад хмызом, ну. О, гвардзеец переехаў ўжо за мяне. Ой, які труслівы. Ой, злеюць свет не відаў такіх, а? За артою схаваўся. Кец. Як вы так гуляеце, хлопцы? Гвардзеец. КВ-1 СВД, што? Ці СВД, дзякуй Богу, а не СВО. Калі б было напісана СВО, кінуў бы на яго эту скарбу. Гэтага я не траплю. Ён схаваны ад мяне. Цікава, тут хто будзе. Вельмі кепска нашы раз'ехаліся. Вось гэты хлопец некуды паехаў, вось гэты падстаўляецца. Блядь, гвардзейцу трэба больш за свет гуляць, чым 860 уже нема. Потрібен за свет. Бача 12 у нас там, бачите, ён зараз Е75-то высветіць. О! Гэты хлопец падстаўляецца, а гэты чамусьці з правага боку не кідае па яму. 106. Как тебе черти драли, божух, на. Это арта. Ну вот, душа 12 уже. Е75 высвечивая. А гэтыя двое это под камнем так и стоять, поглядите. Им там тепленько, и не кажется. Ай, ёлупы, бляха. Стоять. Ну, стоять у двоих. Чого яны там стоять? Базу яны не бачаць. Только 28. Ну что, Паттон подох, блядь. 12 тест знішчає техніку у нас. Ви поглядите на гэта. Гэта неверагоднае нешта. Я такого давно не бачив, каб людзі так адлеталі. Ад гэтай ЛТХі. 40. 3, 2, 1. Натрат.
Блять, зноў буду 123. Я перажываю за гэтага, бо ў яго пазіцыя добрая, ён можа перамагчы, адзінае не разумею, чаму не прабіваю. Ён ужо быў павінен знішчыць яго. Тебе ж барабан, бля. Што ты за дурак? Так, при ўсім пры гэтым. Гвардзеец стаіць за мною. Блядь, просто. Гэтыя двое парачкою здохлі. О, гвардзеец спрацаваў. Трошки запоўзна, але спрацаваў нарэшце. Стаяў, бляха, зартую. Боже, на гвардзейцы зартую стаяць. Як там было? Боже мой, яке кончене. О, што ў нас па статыстыцы было, калі што? 57%, слухайце. Перамогаў. Паглянем, што там далей будзе. Даўно на фашы не гуляў, калі што. Рэзервы. Я забыўся на рэзервы. Трэба падрубіць. Зараз загрузімся ў бой, трэба падрубіць адразу. Ось так ось. Тут налево. Тут няма чаго мне агрэсаваць, нешта падобнае рабіць, дзесяткі і васьмёркі. Поедем там праз музы, калі што праціснем па... Якая там лінія нулявая, так? Па нулі праедзем. А пакуль што станем у хмузы там за бункером. Што, кобра стане тут? Ну... Цікава, адсюль бачна тую пазіцыю, дзе яны выходзяць? Не бачна. На жаль. Не паттана, нічога гэтага не бачна. Оу, заляцела добра. О! Так, ELC ад'ехаў, і гэта кепска насамрэч. ТВП-ха там зусім з глузду з'ехала, паглядзіце, што вы робіце. Галоўнае, што яна ELC у іх забрала, гэта азначае, што мы засталіся без вачэй. Ісу там няма чаго рабіць, а кобра наша, яна не хоча ехаць, я так разумею. Ой-ой-ой. Так, 3 набоя, гэта 1200. Придется ось так стаять пакуль. 30 секунд прывітаннях. Нехта далучыўся, прывітанне табе. — 11 секунд, Пантера.
Ты зарано выходишь. И что мне подается, что ОД с ТВП уже будут глядеть в мой бок. Где ты, холера, катаешься? Покажись. Кобра тут. Хто тут еще? Лора тут. Боже. Вось гэта ПТ. Могли бы уже кроху вперед подъехать. Аж 155, так. Цікаво, кого віпер зауважить. Давай, Кобра. Бляха, у яго ў барабане 2000 шкоды. Як найменей. Ён забярэ гэтую пантеру, не заўважыўшы проста. Чаму ён стаяў дасюль? Бля. Так, лепей перакінуць. Нарэшце не уехали. Яны уехали ў гэтую пантеру. Здагадаліся, бляха. Еще 8 секунд. Вот и весь вынік. Блядь, ну... И он просто с вертухи бахнул и все, и трапил. Несправедливо. Я со зводкой кидал два ячейники и не закинул ему. Як это называется? Шахпутер. Светить будешь, не? Тяко, что его альфа еще вылетела 630 ГТВ. Да поможи. Хотя посвети, ну курва ты. Блять, як у меня, то альфа не полетит так само. Два набои. Слухайте, ну, блядь, футюр, ну ты не хоть. Ж дурный, не глядеть навык на это, на минимапу. Что наш правый фланг, и он злился. Ох. Так. Цікаво, це Лора забере Рейнметал Панцер. Борща. Что мне подается, что нет. Гэтыя хлопцы будуць нас атакаваць, у іх тартойс яшчэ маецца. Ой-ой-ой-ой-ой.
А, ён таксама, бляха. Ён таксама перазараджаецца. Тартойс дзе? Дзе Тартойс, мяне цікавіць? Тартойс павінен недзе тут быць. Мне падаецца, он будзе тут ехаць па цэнтру. Так, Лора, давай свет. Свет, мне нужен свет. Разумеешь ты ці не? Ой-ой-ой-ой. Сука. Блять. Так было близко. Яму пашанцавала, што ў яго хуткасці хапіла заехаць за гэты паварот. Трэшак, бляха. Як яшчэ шарык гэты падставіўся, блін. Эх, крыўдна насамрэч, крыўдна. Зусім крыху не хапіла. I've been crazy, been thinking for too long now. Let it take on the world with two arms now. Got me singing right in the dark. No feelings I couldn't store it. Ooh, and I swear I proved all the ways I'm here. Got my drink and trying to get what to do, yeah. I gotta fake it, yeah, we can work together till we make it. Gotta take a life like we're running out of patience. My mind's gone out way too far. Yeah, I'm not right, but I'm gonna gotta fake it, yeah, we can work together till we make it. Gotta take a life like we're running out of patience. I know that times have been hard. Трэба было не ехаць на яго. Трэба было стаць, даць яму ў борт, потым проста звесціся і даць другі стрэл. У гэтую вежу ягоную камандзірскую. Так бы я перамог яго. На маім баку была перавага. Я яе страціў. Просто за кошт таго, што паехаў уперад. Задалёка. А трэба было просто заняць пазіцыю. Давай, зводься. І... Толькі аглушэнне. Цікаво, у нас 4 танки упали ўніз. 5 танкаў на другі низ. А нікога нема на балконе. Увогуле. М103. Ты... Што гэта за пазіцыя у цябе такая цікавая? 3, 2, 1. Не поспею долететь. Не, поспела, слухайте. 198 нанесла, шкода. Ты глядзі. Некія гэтыя змеі тут сабраліся. Сядзяць удвоіх. Што наша робіць, я не разумею. Курва, 430. АМХ. У вас же броня есть у голове. Чаму не подъедете? Какие дивные хлопцы.
118. Прямое траплянне 118. Няўжо арту панехалі? Я нешта не заўважаў нічога з навінаў падобнага кшталту. Што арта была панерхленая. Бо не так даўно я ўзгадваў, што не павінна па браніраванай тэхніцы арта наносіць 400 шкоды, напрыклад, бо я гуляў на Маусе ў той час. Пошли в атаку. Так, тут яны ўжо ў атацы і... Як наши там унізе стаяць? Не рэфеды, як ім там стаяць. 13, 12, 10... А ты давай, перакидывайся на той бок. Мне лягчэй будзе. Наши настолько стояли долго в гэтых позициях. Да идите в сраку, насамрэч. Что отдали все позиции по факте. Отдали все позиции. Ну давайте тут постреляем. А лететь будешь, не? Ён паспеў уже до ТВП заехаць, пакуль я перна б'юся. 13 секунд, даволі шмат. 10. 6. ТВП його трымае тут. 2. Так, ён паспеў. А наши не дапамагаюць. Не Т-95 вось тут стаіць чамусьці просто так. Ён нават не звяртаў увагу, што 430 сюды приехаў. Не, гэта паразка. Тут пытанняў няма. Поворачивай вежу свою, что ты. Хотя б якую-никакую шкоду нанесем. Да, блядь, ну... Долбаный рандом, ну как хоть трошки подгулял бы, не. Насрать, блядь, украй. У ніжэйшы, прычым, каб увогуле ніякай шкоды не нанесці. Давайте в наступный бой пойдем лепей. Так. Я подъехал трошки в центр на эту дефолт, да если только что меня откидают. Я ж буду бачить, что там древа кладутся. Ну, спробуем. Давно не гулял просто на ПТ ось на этой мапе.
Спадзяюся, што ці то ЛТ, ці то СТ-нейку там можна будзе падлавіць. Ці ЛТ вось тут па цэнтру будзе катацца, СТ, канешне, там удалечыні недзе. Нікога на засвет не паехаў. На жаль, на жаль, на жаль. Мы проехали уже все. Який сенс шмалять? Боже, ну бля, ну сорому нема у вас, ось ніякого. И прожета тут так само. Что с рандомом, бля, такое? А что с рандомом? Уже который раз, который бой? Наўпрост люди не хочуць выконваць свае абавязкі. Ну, у сэнсе того, што вось ён сярэдні танк, а ён пры гэтым гуляе нібы ГТПТ. Ну як так? Чифт ТНТ-95 чамусьці тут, Прожета 65 стаіць таксама тут. Людзі, у вас же нормальныя ПТ. Тьфу, СТ, боже. Бачыце? Агаворачка па Фрейду. Трэба ехаць дапамагаць нашим цяжкім танкам. У нас там толькі конь Т-95, усё. Это парадзіць неяк самі сабе. О, адзінае толькі ў мяне гэтыя радары тырчаць. Непрыемныя. Вітаю цябе, Янка, вітаю. Як твае справы ідуць? Блять, ляціць неверагодна. Просто. Абы куды. Якія планы на пятніцу у тебя? Ляцять, нічога не паспяваю. Усё атрымаецца. Галоўнае мець добры план. Добры план — гэта палова поспеху. Кого мы тут заўважым, цікава? А нікога. Пры гэтым засвяціліся, ну-ну. Так, СТБ. Наши просрали усім. І тим, хто справа, і тим, хто зліва, і тим, хто паўсюль, карацей. КПЗ 50 тонн. Тебе Прожета меня оборонить? А что не? «308». Все. Апошнія выходные ў Гданьску, на наступных ужо поеду ў горы. Долго там будешь? Я уже не памятаю, наколькі ты збіраўся у гэтыя горы. 2 тыдні. Ох ты, халера, бляха. Вось гэта дык вандроўка атрымаецца. Уже ногі сабе стопчаш па калена, напэўна, пакуль находзішся там. 180 километров пешки за Аркином. «10 тысяч метров набору». А, гэта у вышыню. Что? У сэнсе. А, то бок, это просто вверх-вниз, вверх-вниз.
з цягам часу набереться 10 тисяч. Зрозуміло. А то, що ти отказу не зрозумів. Подалося, типу, узняться на 10 тисяч, це ж немаксимум. Вище за Еверест. Так. Что? Попсуем настрой мясцовым. Так, чекай, дзе гэтая пазіцыя осені? А уже нафоткайся. Табе прыйшоў жа гэты дрон, які ты купляў сабе ці не? Зараз жартуюць, што ёсць гара на Марсе вышэйшая. І цяпер пытанне, хто першы яе возьме. Давай трапь. Ой-ой-ой, як прыемна. Так і хадзіце толпою. Каб лепей у вас было трапляць. Ну, чакаем ад цябе блог. Насамрэч. Наздымай матэрыялу як мага больш, а потым проста выкладай патроху ў YouTube. Будзе вельмі цікава паглядзець. Будзеш беларускім Птушкіным. Героїв танка тут шмат. Невже яны будуць рашыць зараз? Лезуць і сунуцца ўсё, ты паглядзі на іх, а? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Блять, холера, ты залятаць будзеш, курва? Штосьці сёння на гэтай арце ўвогуле не ляціць. Тартойс адпачывае, Скарпіён адпачывае. Не хочуць дапамагаць яны тут. Куды яны глядзяць, што яны робляць? Цікава, ці КПЗ праедзе. О, яны нават не сачылі за гэтым праездам. Што за дурня, а? Просто пропустили ўсіх, каго толькі можна. Сталі ў траіх, глядзі ты. Пазіцыю занялі, ёлупы. Вітаю ўсіх, хто далучыўся. Не ідзе гульня. Пакуль што зліў ды зліў. Што ты, дзед? А ты што, ВРВ? Як твоя справа? Гуляеш, пакуль працоўны люд працую. А што, я на твоё меркаванне не працую? Ці што, мне працы няма? Ці ты проста зайздросціш, што я з раніцы маю час на гульні? Я табе больш скажу, я ўвечары маю час нават на гульні, не толькі па раніцы. Зачыняем тыдзень працоўны. Ну, гэта ты пра сябе. Я разумею. Ну так, пятніца.
Я на пачатку, як заўсёды, казаў, што пятніца і назаўсёды прыемная тым, што большасць людзей на гэтай планеце адпачывае ў суботу і нядзелю. У меня, дарэчы, быў бой не так вось даўно на гэтым АМХ. Я амаль што выцягнуў. Але там колькі было? 6000 шкоды. Ось, там не хапіла просто у самым канцы. Зусім трошечки. Такая кропелька не хапіла, каб перамагчы. Трошки крыўдна. І зноўку, блядь, вы паглядзіце, зноўку 3 СТ гуляюць як ПТ. Курва, што сёння не так з рандомом? Людзі, ідзіце адсюль. Бесіце. Нас тут 8 танков, 9. З'їхав. Ці тут дом, ці тут што? Дзе ён там? Не, тут не дом, он просто не вылазит. Что, пошли куда-нибудь простроим? Ой-ой-ой, вот сюда. Блять. Яшчэ не ляціць. Ой. Так, трэба ехаць бліжэй да базы, каб ратаваць яе. Так, где б тут стаць? Так, ну гэтага хлопца мы не ўбачым. Так, уже шмат нас сюды паехала. 4 танки только на дэв-базы стане. Нехта патрэбен на засвеце. Чуеце вы? Трэба, каб тут нехта быў. Бо інакш я атрымаю па галаве адразу, як толькі... Бля, усе за мною стаят, ну як так? Ну, ось так і ёсць, ну. Просто, бляха. Тупые курицы нейкія, не разумею. Леопард стоит, бляха, за спинами нашими. Ты сдурнел, ці что, хлопче? Ляці, молю тебе, ляці. Сука, ты по от урода кусок, а? Ёлуп немецкий. Холера, бляха, перенабивание такое долгое.
10-15 хвилин як тобі апошній РДР? Цікавей за полювання. Докладно цікавей за полювання. Я ж там навіть комент заставляю, що я не читав твій отказ там на гэты коментарі. Look at the stars. They find me. You shine so Наступно буде ще цікаве. Поглядім, ти головне здимай, а я погляжу. lost in this thick black sea of hopes for you and me. In the night I see you walking my way, sailing on my soul on your light. Come find me. I'm reaching out to you. Фу-фу-фу-фу. Він за мною ховається, а? Ці ёсць сэнс пераехаць туды? Хіба што ёсць. Я лічу, што шотны лепей там схавацца недзе на ўзгорку. 5 гледачоў, прывітанне, шаноўныя. Так. Вся команда лічыць тут, ніхто не свеціць, усе на адстрэле, вось гэта дзіўнае дзіва. Дзе ён тут быў, правда ж? Showing off, don't wanna have to wait tonight. Better off, I'm gonna find my way tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? Два канцэпты нікога не могуць высветіць. Дзіўна выглядае насамрэч. Учора пайшоў з сябрам у бар. Ну, добра сябе адчуваеш? Я на свет спадзяюся. Бахнули Джеймсон Джинджер. Я не ведаю, што гэта. Ну, Джеймсон, если не памыляюся, гэта ж коньяк. Ці віскі. Віскі, так. Што, пад Джеймсон лепей размаўляецца? І ніхто не свеціцца. Боже. Ты як так? Ай, недзе там за домамі ездзіць. Ну, усё добра, на працы.
То, што ты даехаў да працоўнага месца, яшчэ не азначае, што ўсё добра, давай так. Так, трэба неяк чакаць гэтага хлопца на 140-м. Едь сюды, ёлуб. Што ты за чалавек такі, а? Куды ён паехаў? А, то ніводнага не было, то ўжо два прыехала канцэпта. Так, устаў з ложку, сеў за стол, адчыніў лаптоп і працуй. А, ты ж сёння з хаты, так. Ты ж нават не паехаў на працу. Ну, мне падаецца, ты б у любым стане быў на працы сёння ў такім выпадку. Нават калі б ты не мог з ложка ўстаць, а ўсё роўна лаптоп адкрыў бы і сядзеў бы ён. Extremos, nuestras preocupaciones disfrutemos de la libertad hasta que seamos uno. I see you dancing in my fire. I love the way you move, it gives me desire. I wanna dance with you. All I wanna do is fit the groove with you. Oh baby, all I just wanna dance with you. You make me anxious when you Ой-ой-ой. І там на засвеце у нас нікога няма. Таму што з нейкай нагоды шарфуцёр і канцэпт паехалі аднолькава і стаяць у хмызах зноўку. Бляха, дзе вы? Дзе вы? Як вы? Што вы? Только там бурт. Я зразумеў. Ой, ну все. Приехали, бляха-муха. Убись. Да холеры на свете что-то? Стоячи вось под гэтымі узгорками, а? Козлина тупоголовая. Давай добирай, он для тебя шотный концепт. Enemy armor is damaged. Feel my wrath. Ой, сука, баран, блядь, немагчыма, а? Вітаю, Анюта, вітаю. Enemy critically damaged. Сука, на концептах у нас инвалиды некие. Так, замест того, каб 140-го шотнага дабраць, ён паехаў страляць Е-75. Олень тупы. Давай, таран. Чуеш, не? Имбецилы. Глядзеў новы канцэрт славы, да. Адразу, як толькі выйшаў, паглядзеў. Зараз ён будзе цікаць ад іх паўсюль. Нават глядзець не хочу. Слухайце, яшчэ ніводнага гэтай перамогі не было. За колькі? За гадзіну часу. Разумееце? Ось яна. Першая перамога на арце у мінулым баі. Так, перш. О, Божик, прывітанне табе.
Прийшов, привітався, знов попайшов. Давай, поспіху тобі. Бо кінець тижня, треба все повирішати, я так розумію, знову навалило, так? Як то кажуть, подкаст монтуєш? Ось я на що. А то я лишу, що у тебе, як завсёди, на праці там запросів понакидували у працовний час. Гэтага ніхто не докаже. Я нікому не скажу, Ян так само не скаже, тому будь спокійний. Разграблі оперативно. Ну і вельми добре. З чистим сумленням у виходне по працовних питаннях. Ебр, бр. Что ты тут ездишь, а? Ой-ой-ой. А я сюди уїхав. А со мною нікого. Бачите, я один тут разом з ховиками. Нет, тут до меня никто не подъедет, я не буду стоять на отстреле. ЦСК увогуле з'їжджає сюди. Да ёб твою мать, ты заенчив, як тебе пробивать? Покину фоном, добре. Послухаєш мої воплі. Бо сьогодні рандом просто шиковний. Польовнична велику дичь. Так. Десятки, тому в город не поеду. Так, ЛТ мається? Це ЛТ наша. Бляха, ЛТ наша АФК. В центр туда не поеду. Какой-нибудь здесь информации по позициях. Так, чекай, де ти там? Може тобі допомогти, слухай? Та ж вицелять, а, паскуди такі.
damaged. We did not pierce their armor. Боже, блядь, як і кончено, блядь. Руки-круки. Я это, конечно, так само. Такий собі снайпер. Ну, ляти, ну я тебе прошу, ну. Сколько можно уже? Enemy is hit. Enemy armor penetrated. И альфа не летит, бляха, 380. Дапаможи, калі ласачка, вось гэтага збіць. Цікава, фалаху я заўважыць? Не, не заўважу. О боже. Что такое деется сегодня? Enemy armor is damaged. Гэтыя хлопцы, я бачу яго ці не? Ну, толькі так, праз форткі гэтая, можа быць.
Паспрабуем адгуляць як алте, поедзем у хмызы туды на левы фланг. Па Б-лініі. Я, калі што, маўчаў даволі доўга, гэта не з-за таго, што маральна неяк напружыўся, не. Гэта проста гарыць як пекла срака ўжо. Ад гэтага рандому, бо немагчыма. Ну ты на што мне тут? Яна ў камень трапіла, сука. У самую верхавіну. По факте мы центр заняли, все позиции добрую себе оттиснули. На гэты раз добра парадзела. Магчыма, ёсць блайнд нейкі. На центрах треба забирать. Чому стоять наши ЦТ, я не ведаю. Три ПТшки, одна и там. Так, прожать-то тут. Ай-яй-яй-яй, який шансувальник, а? «705-й подъехал, добро». И не пробил. Я не пробил его. Альфа, лети. Курва. Уже другі раз приймаю ад гэтага грыля.
Бля, десятки. Ехать направо нема сенсу, я там не проб'ю нікого, коли гэта десятки. Так, что ж можна зрабіць? Можна стаць на ўзгорку ў хмызах, каб высветліць вось гэтых вось хлопцаў, якія прыедуць сюды. Ці то ЛТ, а ЛТ нема ў складзе, добра. Тым больш варта стаць у цэнтру. Оу. Супер коня танканув, нічого собі. Этого хлопца я не пошкоджу. Я от його не поцарапаю. Знайшов слабое место. Другое. А йому не треба шукати. Йому просто треба трапити. Ну, высовывайся, давай уже, подставляйся. У нас зашмат танков ось там стоїть. Бачите, два тяжких танки стоять, не ВПТ. Гэта кепска. Гэта не падабаецца. Тут даволі мало праціўнікаў, а наших танкаў даволі шмат. Лепей ехаць туды. Может, хоть что-нибудь нанесу. О, 5H. Приехал уже. Хлопцы, давайте у троих, ну. Ой, ёлуп дурный. Ой-ой-ой-ой. І он вирішив тайпа 5-го затаранить.
Це такое бачно. Вікерс перемога. Так, что у нас засталося? По факте застался только Перш и Линкс. О. Поехали. Як там кажуть, шаленство і отвага, правда? Хлопцы, давайте, валите их. О, перший ёсць. Ось так, ось дзюбу сюди. Один так. А, не трапіў, а, не трапіў. Калі што нашы ўвогуле не паехалі на гэты фланг. Ух, чакае цікавы бой нас, а? Трэба будзе неяк высвечваць іх тут. А адразу ў хмузы паехалі, глядзі. А, курва, вось гэта мне пашанцавала. А як супраціўнік ведаў, што тут не будзе нашых танкаў? Вось мяне гэта цікавіць. Нішто сабе ён стрэліў, бачылі? Так, ну мы як шалёная мыш тут лётаем. Все, што мне застаецца рабіць. Хлопцы, ну стрэльце па ім. От суки тупоголовые, блядь. Ці ў сраку. Стаять, яны нават не глядзяць у той бок. Вы разумееце, вось гэтыя вось ёлупы, яны сталі так, што яны не бачаць вось тых, хто з горада выязджае. Вы разумееце гэта ці не? Ось 3, 1, 2, 3. Яны сталі так, каб не выцэльваць іх. Яны вось толькі іх тут заўважаць. Калі тыя падціснуцца пад гару. Боже мой. Скуль вы толькі такія бяроцеся? Ага, зараз табе дапамагаць будзем усе. Дзе там гэтыя будынкі, якія знішчаюцца? Пастраляй, цябе ж не заўважаць. Ты так думаеш? Вось гэта таксама лепей знішчыць. Так, што там яшчэ, не памятаю, вось гэта, напэўна, да? Не, тады вось той трэба трапіць. Стой, не рухайся. Куды гэта я трапляю, што ён тут не дае? Нейкі ўзгород, ці што?
Гэта трэба знішчыць. Вам бы вось сюды прыехаць, а? 3 танкі просто стаяць і пазіраюць ва ўсе бакі, нічога не роблячы. Фу такімі быць. Ніколі так не гуляйце, я вас прашу. О, ебись маецца. Супер. Супер. Яны згубілі ЛТ-1, яшчэ засталося 2. Яшчэ засталося ў іх 2. Ну, паглядзім. А вось адна. Супер. Ты малайчына. Merci beaucoup. Можа, мы гэтага хлопца заўважым, заб'ем. Так, няблага, пакуль што няблага. Само. Слухайте, ну мы тут агульнымі высілкамі, да ўсё ж таки нешта так зробім. Давай, хутчэй. Зараз вафля пад'едзе. Так. Ах ты, собака. Не поспел. Телефон мою увагу отцягнув. Зараз запинаюсь гэтага концерта. Ну, хутчэй за ўсё перамога. При гэтым 4300 на свету. Прыемна, удалося нешта зрабіць. О, і першым перамог, добра. Толькі Лінкс застаўся. Ну што, мы даўно не гулялі на Е75. Поехали. Пригадаю, нам патрэбна найбрабіць мінімум 4К сумы, то бок настрэленага, насвечанага ўсё разам. Так, у нас 4, у іх 4 цяжкіх танкі, для 57 хэві, 2 мінатаўры. Яны ў звязку. Яны хутчэй за ўсё паедуць на гэты фланг. Калі яны звязам,
Так, наши сунуцца, гэта добра. Ці удастся Тайпа перахапіць? Не удастся, ён падае ўніз. Ён падае ўніз. Сюды супраціўнікаў ніхто не едзе, так? Так, поехали до цяжкіх. Поехали до цяжкіх танкаў. У нас таксама ёсць Мінатаўра, 2684. Няблага. Галоўнае акуратна адгуляць. Бачыце, першы тут ужо. Зараз яны будуць хіба што ініцыяваць пуш. Удвоіх са сваім сябрам. Шесть, 5, 4, 3. У нас тут -1, у іх 1 шотний. І перевага по позиціях. Блять, з такими 3D камуфляжами ні холєри не бачу. Блять, ну ёбаний рот ваш. Так, это третій стрел, уже другое критичне пошкодження. Вони усі падають вниз. Заебали. Слухайте, ну. У нас тільки 268 і я застався, і ніхто не приїхав на допомогу. Что, придется тут неяк отгулювати. Кольки в їх шотних, тільки поглядите на это. Ай. Наша арта навіть не трапляє. О, ми в топі. Супер, треба протиснутися сюди. Поспеть, доехать. Так, Алтеха поехала по полю. Так. Ну, амаль что. Трошки низом я нас спробую перехопить ворожую ЛТ. Там так само. Та самая комбинация тактики.
нас даволі шмат танкаў едзе, калі што, на гэты фланг. Цікава вельмі. Так, ужо засвяціў нехта мяне. Трэба падціснуцца вось так. БЗ. Ты паглядзі, га? БЗ мяне чакае ці не? Так, хлопча, ты барабан скінуў ці не скінуў? Адкажы мне, калі ласка, на такое пытанне. Прабівай. Это быў трэці набой твой. Вось гэта нумар. Хлопцы, трэба неяк, каб вы таксама мне дапамаглі. Бо тут барабан, тут БЗ. Я адзін не выцягну. Як ён выцэльвае, ага? Добра, падпаліў-то хоць. Нейкая добрая навіна. А гэты Лорейн, ён добра страляе, слухайце. Я яго ўжо пачынаю баяцца, бо ён надта добра трапляе. Каро, дапамагаць едзеш ці як? Не бачу гэтую сцерву. Дапамажы, ну. Не, Т-37 праехаўся, толькі мяне засвяціў. Ну што, ты шотны застаўся, не? О, які ты шанцоўны чалавек, а? А, прост паляцела ў зямлю. Словом, а ўсё роўна збілі. О, засвет ад каго? Дзе? Стрык гатовы. Так. Хлопцы, вы б неяк, я не ведаю, пад'ехалі б сюды, ну. Няўжо вы лічыце, што адтуль вы нешта зробіце зараз? Засвяціўся? Не засвяціўся. Цікава, а сколь мяне тады свяцілі, пакалі я перакатваўся? КВ-2, дапамажы, а? Блять. Курва, рандом. Да иди в сраку. Просто шотного добрать не могу. Ну, блять, ну.
Ой, гульня. The birds have just begun, yeah, yeah. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land, Savannah. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Нарти нема, можна спокійно стояти тут на горі. I'll take a walk, Savannah. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk, Savannah. Our lips, they tasted like those cigarettes. Staring at the moon. А мне подалось, я трапил у зеленую зону. Ну, махчима не. Without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little Добре, зараз трапив. Добре стаіць у гэтай пазіцыі ён. Не хапае трапнасці гэтаму танку зусім. На мяне глядзіш, не? Да, блядь, ну... КПЗ завалить яго ці не? tasted like those cigarettes. Staring at the moon. We go to bed in my arms. You're safe inside. Ты стой на месте, стой, чего ты? 3, 2, 1. Так, это добре. Это добре. ХП у нас доволі шмат, можна ехать просто. Эх, пиксель. Ха-ха-ха. Так, 7-3. 7-3, тут турбобой лечим.
Давайте паспрабуем, можа на светам хоць дабраць гэтае 4К. Курва мать. Страляйте у их, хлопцы, страляйте. Блять. Я не могу, бля, что сегодня деется? Боже, на люди, допоможите. Чому я не могу нікого трапить? Не пробить. Нічого не могу. А за свету падает, это просто пиздец як мало, ну. Некая шалава, бляха, там светится, прош мне. Уже никто не трапить. Ой, зараз будем паўгады падымацца з хуткасцю 7 км на гадзіну. Може б ви люди з'їхали б з гэтага захопу. Просто трешак. Что сегодня деется, я не разумею. Рандом просто дикий некий. И оно не летит, и оно не пробивает, и оно не трапляя. Але рыба ведает, что тут такое делается. Где гэта апошні? Трэш, я по-іншаму не скажу. Просто трэшак. Как тебе кишки скрутило той, кто придумал эту песню? Так, десятки. Там мы поедем туда на левый фланг. У центра не поеду, бо там нехта хуткий. Доедь и расстреляй меня. Бескоштовно.
Дякую Богу, не ПТ отримав. Треба було ПТ, мог би усі 750 отримати. Нічого в отказ не давши. Ну-ка покажися. Давай. Куди ти трапляєш, боже? Ну что, кто со мной вниз поедет? 121 поедешь, не? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Просто на міліметр від'їхав, бляха, і менавіта туди трапив. Мой набой. Фу такой быть. Фу. Гармата фу. А зараз я летить вышей. О, ну за что? Не. Як тут можна ще висвітлити їх, а? Ось так ось, як. Просто, усе вельми просто. Невже ніхто не бачить його? Так, о, 121. Угу. Таліновитий хлопець. Так, центр наши не оборонили. Угу. Нема чого сюди сунуться, на мой погляд. А где вы там? Зачем вы там стоите? У таким випадку. Треба, по-перше, собі заховати усі двох хлопців, потім, якщо ще з центру нечто там засвітиться. ВК 4502. Чого ти тут робиш? Треба поїхати туди на нульову лінію ніку. Интуиция. И она такая. Добре, ми їх позбавили очей. Тобто вони зараз будуть значно горше висвітляти усіх наших. Ой. Так, я тут нікого не бачу. Что это за хлопец такий, а? Не подобається мені, як він стоїть, його там занадто сейвово. Без моїми набоями, конечно. Не? Так, я ще не бачу, і недалеко доволі. Борща там пошкодили трохи. Хлопці, треба тривати. Ти розумієш, а? Стоїть он. Разряжается. Да, блять, ну... Ой, это просто сдек. Это просто сдек.
Вы ж бачили, як полетів гэты стрэл? Просто над ім, нібы спецыяльна. Фу. Так. З гэтым трэба нешта рабіць. Ці то сесть просто на іншыя танкі, які не дазваляюць так вось перашкаджаць нам гуляць. Але, Е-75, адзін з найдакладнейшых танкаў гульні. Так, недзе яшчэ павінен быць ТВП. 121 яго павінен зараз знайсці, ён будзе ось тут, ну. Нормально атрымалася, нормально. Сустрэлі ўсіх. Усіх пакаралі. Медальку, нават далі нейку. Лахвіслайхо. Так, Е-75, я тебе прошу. Было 2 кепскіх бої. Треба, каб быў хаця б адзін добры, то бок уже патрэбна не 4, ну давай 8-ка. 8-ка сума, каб было. Ой-ой-ой, зараз нейкая сумяціца будзе, не? Колькі нас едзе на гэты фланг, толькі паглядзіце. Уся каманда. Там 3, тут 5. Добре, трапив. Приємно. Ну що там є 100? О, відстрілявся. Можна так не робити. Усё сапсаваў.
Яшчэ жывуць. Нешта стаіш, пазіраеш, нікому не кідаеш. Што? Скуль гэтыя фугасы ўзяліся, прабачце. Я не заўважыў. Ляха, як дурань выйшаў. Фугасам стрэліць. Божа. Калі што, я зараз у такую кропку трапіў. Ніколі ў жыцці так не трапляў. Ну, неяк ты, вось неяк ты зусім не тое робіш. Так. Не, я чакаць не буду, пакуль пройдзе. Падставіўся, падох. Так, яны нас адсюль выціскаюць. Гэта максімум, што можна было зрабіць. Так, там у нас адзін застаўся. Зараз яны ўжо тут з'явяцца, не? Добре. Звернули увагу. Давайте, хлопцы. Ён мне люк выцелил. Разумеете? Лючок выцелил, паскуда такая. У землю потрапила, бляха. Ну что ты робишь, ну? Ён кинул позицию, не прикрывай меня. Ой, сука, Гриль, ты просто ёлуб дурный. Козлина тупоголовая. Сатен, поглядим. До нас хлопцы едуть. Ёпта, заўважыў, толькі зараз. Каб Грэль стаяў, прыкрываў, ён бы дабраў гэтага ТТС-130, разумееце? А так, вось ён стаіць зараз і не ведае, чым яму заняцца. Дзе ён? Прыдурак, блядь, во. Бачце? Зараз будзе выходзіць падстаўляцца пад ПТшак, якія вось тут знаходзяцца. Так бы ён стаяў на балконе у гэтай прарэхі. І ўсё, ўжо б не было гэтых дваіх. А так яны яшчэ жывуць, нешта накідваюць. Ты постой тут, постой, чого ты? Там ПТшки зараз выставяцца і табе дабяруць. На ходу. Супер. Каб у мяне так ляцела. На ходу.
Так. Только направо, потому что мы гуляем супер десяток. О, Бадшат поехал вперед, ничто себе. Или я на гору одразу скокнул. О, в принципе, отсюда приехал. Конечно, блять, влево я не полетит, не вправо. Бо інакше я шотного доберу. «937». Возь этот пробіцьо його прокнуло, а? За альфою. Замість 700, бляха, 937, а? Як вам? Видатно. Так, ми у топі. Зустрічний бой. Неблаго было в центр подъехать, счекнуть. Проверить, что там будет стоять и як будет стоять. Там, коли что, вот сюда. Перекинуться.
каб кантраляваць базу. Ой-ой-ой, Т-49, ну навошта? Ага, конечно, у яго броні нема, там, разумееце, у 1390 нема броні. Таму я ў яе не трапіў. Хто пад'ехаў дапамог мне тут, было б значна лепш. Арта гэта добра. Арта мне дастаткова для дапамогі. Конечно, конечно. О, Лео. Так, добра, -1 зрабілі. Трохі вышэй, каб кары высвеціць. Вось гэта дзіўна, я, калі што, я нават не ведаў, што адтуль можна па мне трапіць. Ну, я не ПТ, тым больш не снайперская. Цікава, цікава, цікава. Хтосьці не засвяціўся іх, усе засвяціліся. Ехать в центр. На баску. Галоўнае, каб ззаду ніхто не з'явіўся. Ай-яй-яй-яй, наши адохнуць. Та наш супраць КВ-3. Это мне не падабаецца, нешта нашае зусім. Пазіцыі слабыя занялі. Так і ёсць, усё так і ёсць. У нас ПТ на базе стаяць. Нават не трапляю, блядь, на ходу, конечно. ПТшки просто на баске чиляць. Та йди в сраку, гульня. Скільки ж можна, ну?
Ему похую, ён просто выкаціць, дасць, блядь, а я не. Прызводцы. Просто, блядь, здзек нейкі сёння. Лепей просто пафарміць у такім выпадку.
just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. And just like the sunrise, you know that we gonna light it up. Tonight, we gonna light it up, babe. Tonight, we gonna light it up. Just like the sunrise, we gonna light it up. We're immobilized. One of our tracks is damaged. Get going. You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever go. My thoughts just won't leave me alone. Give me the strength to carry Enemy armor is damaged. on. I wanna show you love. I wanna feel your touch. I want it all, but I keep running away, running away. I wanna show you love. I want it all too much. I wish I could, but I just can't. I can't get over love. I wanna show you love. I wanna feel your touch. I want it all, but I keep running away, running away. I wanna show you love. I want it all too much. I wish I could, but I just can't. My name is James Tiberius Kirk. I wanna show you love. I wanna feel your touch. I want it all, but I keep running away, running away. I wanna show you love. I want it all too much. I wish I could, but I just can't. I can't get over love.
have to take the wheel.
Цікавий випадок скормлювається ніяким. Едем нашего стоять, уже нам докушало. Swear it's been 700 775. Коли його було 600, я б його добрав. swear that this room has been running out. Да я розумію, що ти мені прикриєш, але ж я його не витягну на тебе. Мені треба кабарта допомогла. Kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should.
Треба чекати, треба чекати. Мне б нарвальоны скорпіон нават дапамог, калі б сюды прыехаў, але ж ён ссыцца. Plein dans le mille. On va la voir, continue à tirer. On les a eus. Добре, добре, добре. На жаль, арта не хотела дапамагаць больш. Один раз стрэліла і ўсё на гэтым. Так. Што зараз? Ці тут будзе варта выходзіць? Так, так, так. Ось такі справи. Ці ось так я його уваження. На жаль, ні. А ось і ти. Засумовал трошки, конечно. Так, мне подается, они с горы съехали. Так. То самое показываю и ЦСК. ЦСК показывает, что они съехали кудись сюда. Брасика засветил. Ну и добре, на гэтым так само подойдем. На МБТ еще у бои. И что совет? Мне падаецца в такім выпадку елсі выйдзе раней.
А я тут один, нікого нема. А я на фланге один. Наши вырашили сюда не ехать, отрымливается так. Болото им не потребное. Арта тут робить, что это такое? Ты серьезно? Ты мне что сблытал просто. Так. Наші усієї команди поїхали просто в город. Цікаво. Цікаво. Що з гэтага атрымаецца? Дорожа ЛТ яшчэ не засвяцілі, таму мы не бачым. И наш приехал. They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there. They say you Да. Або у нас хоть одна ФТ тут была, уже было б 2000 на свету, а так. Может, вы сюда хотите подъехать, не? Так, прикрывай. Бо, мне подається, ти занадто далеко стоїш, хлопче, там. Каже, прикривай. Прикриваю, пробачте. Я не ведаю, ти бачиш його чи ні? Мені подається, що ні. Мне только Артада помогает от вас там. Супер хелка безнадейно у нас просто. Я ж не засвячуся, правда? Хлопці, забійте його, я вас прошу, а? Ну и все ближе и ближе до меня. Тут у нас еще и инф.
Ту-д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 ум. Вельмі цікава інтернет у Польщі. І як усё гэта дзіўна выглядае. Так, гуля вярнулася, ці стрым вярнуўся. Стрым павярнуўся, добра. Ужо нешта. Так, восьмерки. Може улево поехать, а? Кто там будет? Ренегат, Т-34, ТС-54 будет, так ладно. 34, 3 магчыма. А, уёк. М40-43 аж на 2 штуки. Слева будет небяспечна. Хачу. Як кажуць, што губляць, калі не гэта. Все равно сёння рандом. Просто невыносны. Таму самы час, як кажуць, для геніяльных тактык. Дапамажы. Не хочаш? А, конечно, дапаможаш, чым зможаш. Як же ж іначай? О, тигру другому павінна быць сорамна. Бо ён стаў просто на адстрэл, ён ні ў горад нават не паехаў, ні сюды не паехаў. Ай-яй-яй. Не гуляйте так, люди, не гуляйте, я вас прошу. Цел скача. Гэта што за альпініст у нас тут, а? Не поеду. Бум, готово. Так. Я либо поеду отсюда. Бо нам город порвали. Так, а куди ж стать в таким випадку, коли нам город порвали? Конечно ж, на балкончик. Жаль, у меня только огляд слабый, але... Уф.
Та ну. Тридцать 4-3 подставился кепска. Дегенерат приехал. Побачьте вам. We've hit them, but didn't penetrate their armor. To the quiet, speak. Enemy armor destroyed. Нормалёво ён подставился. Так. Нажали меня поки що звичайні подколи. Цікаво, ён вось тут недзе. На жаль, я його не бачу. Penetration. Enemy hit. Ой, потрібна допомога ваша, хлопці. 788. Так, ось гэтага як. Enemy armor. Нормально, что так же ж. Меня уже оборонились. Так, мне только один поколь набой. Ой, блядь, тут. Так. Сука, ну гэта подстава была, блядь. Просто подстава. А ебр пидрила. Инакш не скажу. Просто козлина, бляха. Тое, што гэты набой упал просто ў зямлю, а не трапіў у Т-103, гэта, конечно, да. Поднасраў рандом. Тут хіба што перамога. На жаль, ты не паспеў. Трошачкі зусім. Ой, а мог бы быць ваяр, калі б набой не упаў. Да. Нягледзячы на то, што гэтая мапа адкрытая, я тут не люблю гуляць на алтарі.
Так. Ось тут я повинен бачити тих, хто буде вилазити на гэтому згорку. Так, перший ёсць. Ядра ніхто не пашкодзіў, на жаль. Так, а хто ў іх яшчэ ёсць? ELC так само, як і я. Больш дасведчаны толькі. Хіба што менавіта гэты ELC будзе тут, па цэнтру гуляць. Ну, паглядзім, канешне ж. Лінкс паехаў падыхаць. Наш. Бо ён зараз чамусьці паехаў на варожую базу. І... просто аддаецца. До рэчы, я не засвяціўся тут. Цікава, а дзе ж будзе ў такім выпадку іхны ЛТ? Все ж таки яна па цэнтру. Просто недзе тут. Зразумела. Так, так. Калі у нас такія вось расклады, і ён па цэнтру, мы яго высвецім трохі пазней. Калі выжывем, конечно ж. А так, можна пад'ехаць вось сюды, каб свяціць нашым хлопцам. Вось гэтых вось хлопцаў. Чакай. Уже тут. Так. Что наконт вось таких низов? Не, таких низы мне не подобаются, коли наши отдохнуть. А тут нема кому борониться, слухайте, у нас одна ЭПТ засталась, МКПЗ упал до меня. Ну и все, гамон. Лучше, что гамон. Бачце. 103 нават засвяціўся і спадох. О. 12-2. Супер, просто супер рандом сёння. Засвет ёсць, настрэлу нема. Гэта яшчэ гуляюць, што? Чакай, там же засталося наших двое, ЛТ і ПТ. СТХ нейкая там была, правда? І дзве арты. Няўжо гэты ёлуп на ЛТ ён просто паехаў і здох. На гэтых. На арте. Да.
Так, раз'езд тут каментаваць няма чаго, бо ён заўсёды аднолькавы. Цяжкія танкі едуць туды. Іншых пазіцыяў тут для іх няма. О, дзякуй Богу, МБТ перамагло. Все ж таки яны дацягнулі. Хіба што там Су-130 нармальна задамінаваў, трэба будзе паглядзець. Па сутнасці выцягнуўшы бой. AMX, ой, продажь AMX, Centurion Action X подтискается. Зараз будет стоять от своей головы. А я не пробиваю, на жаль, его. Только коли добре траплю, что тут 60 ТП, 45, не, так само. Так само все не тое. Все не тое отрымается. О! Его задний ход лепей за мой передний. Так. Покажешься, не? Трапили у крышку. Добро. Так, один наших подтиснули. Кольки их тут, хіба что коли 7-8 танков приехало. Ворогов. Бачите, рандом, який дурним. Что такое, Верва? Что у тебя? ВК приехал. Не трапил. Толькі пад обед знайшов час знов завітаць. Як сам? Добре, дякую Богу, все добре. Нема на что скаржиться. А ось 60 ТП мог бы и пошкодить, коли что из этого 45.02. Бадам. Так, цент. Не хочешь еще раз? Давай, опошни. Магічність шотних танків. Так, наші ще змагаються, добре. Ні, доброго стриму вже не отримається. Вже нормально так поднасерано, ведаєш? Гульня сьогодні не хоче, каб ніякі виніки були. Один добрий бой був на AMX. Фаши, на фаши, короче. Бабаха. Треба почекати, поки бабаха відстріляється. Так, я шмальнув, але я раніше за його стріляв. 3, 2, 1. І куди він зник в цей набой? Дякую Богу. Так, ну то, что мы прокатились, отрымавши только 2.77, это добро. Это означает, что я добро подлічив все и згадав момент, по який треба проїжджати. Так,
Так. Цікаво, а гэта выйдзе? Выйдзе. Можа ты шотны недзе тут схаваешся за мной, не? Так, яшчэ дзве ПТ маецца ў іх. Цікава, дзе ў іх фурэха? Так, нехта размінаваў яе, было б добра. У іх ажно дзве бабэхі. Бабахі, прабачце, бабэхі. Яны назад глядзяць. Хутчэй, хутчэй, хутчэй. СТБ. Чотири фраги і тільки 2400 шкоди. Мало, мало, мало. О, нічого собі. Ну що, дороженькі, апошній бой. Паўсюль восьмерки. Мы стоим слева. Слева это добро. Или что? Единое только... Варто ехать направо. Потому что все восьмерки, только два тяжких танки, а из серых танков из два. И Карнарвон. Что той довольно кепско пробиваются. Не ведаю. Давайте все-таки спробуем слева. Заедем вот туды. Вот сюда. УЕ-1. ПТшек довольно шмат. Я сподіваюся, мы под их не подставимся. Так, Т-69 тут.
Вось ліс мяне цікавіць, ён не сыходзіць са сваёй пазіцыі, пры гэтым яго цяжкія танкі не пушаць. Вельмі дзіўна. This one for the person who feels alone. This one for the hero who has no home. This one for the one who live for hope. Блять, ну ты ляці куды ўжо-небудзь у нармалёвы бок. Яму трапіла ў самыя браніраваныя часціны свайго іх. Блять, месца мала табе ці што? Разумееце, я трапіў у дзве часткі гэтага танку, дзе самая высокая броня ў яго. У НЛД не паляцела, і потым яшчэ ў вежу, там, дзе проста па кранальнай траекторыі. А вось і Каэрнарвон. Чаму ўверх ляціць, хто мне растлумачыць? Другі раз. Так, калі што, зараз адкідаем яму 3 набоі, атрымаўшы пры гэтым максімум 2 пашкоджання, і будзем перазараджаць ужо галдом. Track hit. Што, будзеш трымаць мяне на каточку? Ну, трымай. Нарэшце і трэці падціснуў. Ці на яму мне Т-54 не дапамагае, не хоча. Стаіць, хлопец, стаіць. Стаіць. Так, ён тут правую пазіцыю заняў. Що все стаіш? Давай, подтискай. Вось і ўсё пытанне. Гарыць палаем, не гары, не палай. Гэтак тут не працуе. Іх тут ажно 2 ПТ стаіць. Чаму? Дык проста таму, што ну так сёння складаюцца баі, слухай. Столькі ўжо было пытанняў да гэтага. Давай, абразіна, едь. То набоі падаюць проста, то ляцяць наадварот уверх. Разумееш? Сёння рандом зусім не спрыяе, а ніяк. Яно того не варта? Гэта факт. Таму я гуляю только палову дня. Бо я не магу, як іншыя стрымеры, там, тыпу сядзець, па 8 гадзін бывае, а то і 10 гадзін. Я не ведаю, як яны вытрымліваюць. Бо гэта, ну, немагчыма ж. У гэтую гульню немагчыма гуляць доўга. Гэта факт. Мне нават калі ўсё ідзе, як належыць, як ты гэтага хочаш ці чакаеш, усё роўна 3 гадзіны хопіць, больш не трэба. А вось, дарэчы, учора Overwatch быў, нешта вы, хлопцы, не падтрымалі, а мне зайшло. Я нават увечары сам сабе сеў, торбу ўзяў, ды на гэтай торбе проста развальваў. Былі баі і на 13к дамагі, і на 10к. Крацей, мне спадабалася. Ну вось і ўсё.
На гэтым баі скончаны. Мы нават пафарміць змогли сёння. Разумееце, 7 мільёнаў 140. Добра. Ужо калі мы пракачаем, напрыклад, таго ж фаша. Бачыце, тут зусім засталось трошачкі. 19 тысяч досведу. Гэта зусім не аб чым. Слухайце, можа і на наступным тыдні з панядзелка пачаць на шляху да фаша Б. Мы акурат яго скончылі. Зараз унесу змены свае планы, і ў панядзелак мы даб'ем фаша. Тут засталося 19 тысяч акурат на один стрим, слухайце. Пры гэтым пры ўсім у нас будзе гэты, як яго. Ось так ось. Калі забудзьце, што хочу сказаць. Не, гэта не важна. Калі забудзьце, то не важна. Добра, гэта быў апошні бой, зноўку паўтаруся. І у такім выпадку пятніца, развратніца, як і халера бяры. Жадаю, каб вы сёння правялі весела, выдатна, скончылі сваю працу, каб атрымалі вынікі карысныя не толькі для вас асабіста, яшчэ і ў грашовым эквіваленце нейкім. Вось. А з вами мы сустрэнемся на стрымах у панядзелак. Будзем кашаць фаша, гэта мы дакладна зробім. А сёння, наколькі я памятаю, будзе выходзіць відэа адно, і заўтра таксама адно відэа. А, яшчэ, у мяне быў добры бой сёння на AMX, гэтым я яго таксама выражу з гэтага стрыму. Выкладу асобна. Таму, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вами пабачымся ў відэа, а на стрымах у панядзелак. Да пабачэння ўсім!